Яна мчалася бязгучна, быццам плыла ў паветры. Рабілася ўсё бліжэй і бліжэй. Пасля зрабілася большай, відаць, звярнула і замест галавы паказала мне бок. Яшчэ хвіліна, і я аж падаўся наперад. У хвалях слабага празрыстага туману ясна вымалёўваліся сілуэты коннікаў, якія імчалі шалёным намётам, аж конскія грывы веялі паветры. Я пачаў лічыць іх, налічыў 20. 21 скакаў наперадзе. Я яшчэ сумняваўся, калі ветер прынёс аднекуль далёкі водгук паляўнічага рога. Холодны сухі мароз прайшоў па маёй спіне, цьмяныя цені коннікаў беглі ад дарогі наўскос да дрыгвяністай лагчыны. Веялі паветры плашчы, велейсы, коннікі прама як лялькі сядзелі ў сядле, і ніводны гук не далятаў адтуль. Менавіта ў гэтым маўчанні і было самае жахлівае. Дзікі верас спяваў пад іхнімі нагамі. Я дапытліва глядзеў на вострыя насы, якія тырчалі з-пад капелюхоў, на тонкія знізу калматыя ногі коней нейкай невядомай пароды. Бязгучна скакала па верасе дзікае паляванне караля Стаха.